Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне с нашим экспертам, гісторыкам, палітычным аглядальнікам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Давайте я ад пачатку ўсіх заклікаю, каб вы подписываліся, хто гэтага яшчэ не зрабіў з той ці іншай нагоды, на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Нават ва украінскім сегменце яго цытуюць і перапошчваюць, так што нам, беларусам, тым больш варта сачыць за тым, што піша ў сябе ў телеграм-канале Александр Фридман, тым больш, што піша ён не толькі вельмі добра, аналітычна, але і з гумарам, і з часам з такими вельмі да месца троллингами, назовем гэта так. Ну и безумоўно, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада и наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек и расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Спадар Александр, давайте пачнем мы, я бачыце, яшчэ под уражаннем размовы с палітвязнем Міколам Дзядком. И ведаеце, я хочу пачаць нашу размову с такой темы. Мы з вами любим глядзець, як у свеце, там у СМИ замежных, там палітыкуме рэагуюць на тое ці іншае падзею, звязаную у звязку з Беларусю. І вось тэма вызвалення палітвязняў і іх прымусовай дэпартацыі. Я пачытаў допіс нашай вось знаёмай агульнай Інны Валіцкай, кіраўніцы беларускай дыаспары ў Мюнхене, і яна піша, што чытала газеты, увогуле СМИ нямецкія найперш, і вельмі мала, фактычна нема узгадак пра вось гэтую сітуацыю, про гэта вызваленне, про гэтую прымусовую дэпартацыю, ну, карацей кажучы, про тое, што адбывалася 11 верасня. Ці сапраўды гэта так? Наколькі звярнулі увагу на захадзе на гэтую падзею? Узгадки былі, конечно, яны ёсць, публікацыі з'яўляліся раз пораз, але не шмат, з'яўляліся нават артыкулы з такой спробай сэнсаваць, што там насамрэч адбываецца. Канешне, таксама патрапіў у цэнтр, не ў цэнтр увагі, пад увагу патрапіў лёс Мікалая Статкевіча. Усё ж таки гэта тое, што там адбылося, што ён адмовіўся з'язджаць у Літву, і што там да апошняга, ну, там гэты лёс яго, ён да сённяшняга дня дакладна не высветлены, але на выходных там увогуле ніякай інфармацыі не было. То бок паведамленні пра гэта, канешне, былі. І пытанне, што там насамрэч адбываецца паміж Лукашэнкам і амерыканцамі, яно таксама ў розных публікацыях уздымалася. Але ізноў жа вельмі фрагментарна і недзе побач з іншым, і тут трэба разумець, што тыя падзеі, якія зараз адбываюцца ў розных еўрапейскіх, калі мы застанемся ў Еўропе, у розных еўрапейскіх краінах, унутрапалітычныя пытанні і адначасова знешнепалітычныя, гэта ўсё змяшае фокус. То бок, насамрэч, адбылося ж так, што на гэтымі днямі Беларусі у сусветнай прэсе хапае, але гэта звязана, канешне, пераважна не з вызваленнем палітзняволеных, гэта калі узгадваецца, дык паміж іншым, а перш за ўсё з тымі вучэннямі Захад 2025, якія зараз праходзяць у Беларусі. Так што, мабыць, можа, калі была б іншая трошкі знешнепалітычная сітуацыя, надалі б гэтаму больш увагі, а так сапраўды сур'ёзнай увагі не было. Калі казаць все ж таки, ну, может быть, чтоб не пераскакивать, але мы до гэтага вернемся, тэмы вучэнняў Захад 2025, але застаючыся у перамоўным працэсе Мінска і Вашынгтона. Еўропа ўсё ж таки, неяк так звяртаючы увагу на гэты працэс і на вынік гэтага працэсу, не прыходзіць да высновы, што, можа быць, дарма мы засталіся па-за межамі гэтага працэсу ўсяго. Ну, ізноў ж, я не ведаю, што абмяркоўваюць паміж сабой еўрапейскія палітыкі, асабліва тыя, якія займаюцца міжнароднымі пытаннямі і сітуацыяй ва ўсходняй Еўропе, якія там ідуць абмеркаванні, гэта іншае пытанне. Калі мы паглядзім на публічную прастору,
то вось гэтага еўрапейскага вектара, еўрапейскага пытання я, шчыра кажучы, у публікацыях, якія з'яўляліся наконт вызвалення палітвязняў, наконт перамоваў паміж Лукашэнкам і амерыканцамі, я не заўважыў. Ну вось паказваецца так, амерыканцы там правялі нейкія перамовы, Лукашенко вызваліў 52 чалавекі, а вось тое пытанне, што можа і еўрапейцам нейкім чынам да гэтага трэба падключыцца, неяк гэтым удзельнічаць. Не, гэтае пытанне увогуле не ўздымаецца. Прынамсі ў публічнай прасторы. Давайте ваше меркаванне. Я разумею, что тут вот просто как бы такое стаўленне, але тым не менш, як вы лічыце, ці размен, я так разумею, что нават не гэтых 52, а папярэдніх 14 вызваленых палітвязняў на санкцыі знятыя з Белавія, наколькі гэта размен адпаведны, увогуле што дае гэта зняццё санкцый? Калі мы падойдзем да гэтага пытання з чалавечага гуманітарнага погляду, ну канешне гэта было варта рабіць. Ну вось давайте толькі я вось два прыклады возьму. Калі мы паглядзім на тое, што распавядае Дмітрый Кучук, які выйшаў, і што распавядае Мікола Дзядок, я ўжо не кажу, там ёсць іншы, я просто ўзяў два прыклады. Калі вось мы пачулі і пабачылі і гэтыя расповеды, што яны кажуць пра тое, што яны перажылі, і конечно узнікае пытанне, ці варта было ісці на нейкую сделку з Лукашэнкам, каб гэтых людзей вызваліць па-чалавечы абсалютна варта. То бок з гуманітарнага пункта гледжання, нягледзячы на тое, што сярод іншых, калі паглядзець з іншых пунктаў гледжання, можа гэта і досыць праблематычныя розныя такога кшталту сделкі, і канешне яны грунтоўна не змяняюць сітуацыю у Беларусі, але ўсё ж таки так ці інакш людзі выйшлі на свабоду, і вось гэты чалавечы фактор ён галоўны. Што тычыцца прынцыпаў, на якіх амерыканцы працуюць з Лукашэнкам, вось, і дамаўляюцца з Лукашэнкам, я пачну з амерыканцаў, потым да Лукашэнкі. З амерыканцамі ўсё в прынцыпе зразумела. У іх ёсць свае інтарэсы, яны звязаны відавочна з геаграфічным становішчам Беларусі і з тымі контактамі, якія ёсць у Беларусі з Расіяй і з Кітаем, тыя сувязі, якія ёсць у Беларусі з Кітаем. І я думаю, што нават ёсць, можа, пэўная надзея, што можна будзе вось гэтую краіну, якая арыентуецца і на Расію і арыентуецца на Кітай, можна будзе хаця б у нейкай ступені перацянуць бліжэй для сябе. Ну і ў прынцыпе, калі наладзіць добрыя стасункі з краінай, якую Расія лічыць сваім галоўным саюзнікам і якая імкнецца як мага шчыльна працаваць з Кітаем, гэта можа з пункта гледжання сённяшняй амерыканскай адміністрацыі даць у нейкай перспектыве пэўны плён. Гэта калі глядзець на будучыню. Другое, што я думаю, амерыканцаў, канешне, цікавіць, гэта ў сувязі з вайной в Украіне, каб гэтая вайна не распаўсюдзілася яшчэ дадаткова і на тэрыторыю Беларусі. Той жа Трамп казаў, ён лічыў, што ён зможа вырашыць гэтую праблему вайну ва Украіне, і гэтая праблема вырашыць пакуль не атрымліваецца, а калі яшчэ яна і распаўсюдзіцца на іншыя рэгіёны Еўропы, што ў сённяшняй сітуацыі, калі Расія схільная да эскалацыі цалкам магчыма, гэта абсалютна не ў амерыканскіх інтарэсах. Гэта другі момант. Трэці момант, ён звязаны, ён такі, я бы сказаў, асабісты, і, магчыма, ён нават галоўны для Дональда Трампа. Гэта не сакрэт, што Дональд Трамп марыць пра Нобелеўскую прэмію. І вось вызваленне беларускіх палізнявольных, напэўна, з ягонага пункта гледжання, альбо з ягонага атачэння, дарадцаў і іншае, гэта тыя крокі, якія яго да гэтай Нобелеўскай прэміі могуць наблізіць. Што людзі будуць вызвалены з дапамогай Трампа, і, безумоўна, мы павінны казаць, як яно ёсць. Не было б Дональда Трампа, не было б гэтых амерыканскіх перамоў з Лукашэнкам, вызваленняў бы не было. То бок людзі будуць вызвалены, Трамп зможа прадэманстраваць як вынік, як поспех сваёй палітыкі і сказаць, ну, хто ж хіба заслугоўвае Нобелеўскую прэмію, калі не Трамп? Ніхто не мог гэтых людзей вызваліць, а я вызваліў. А там, між іншым, яшчэ і Нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі. Ніхто не мог бы яго вызваліць. Усе толькі казалі, патрабавалі, каб яго вызвалілі, і ніхто не мог вызваліць, а я вызваліў. Так што вось такая ў прынцыпе зацікаўленасць у амерыканцаў. З Лукашэнкам усё больш
больш проста. З аднаго боку ён дзейнічае досыць асцярожна з аглядкай на Маскву у гэтых перамоваў, безумоўна выконваючы, і гэтым разам ён яе выконваў, роль так званага, я працытую амерыканскага журналіста Саймона Шустера, шаптуна Крамля, які вось на такіх перамовах з амерыканцамі не забывае пра інтарэсы Расіі і даводзіць да амерыканцаў, як чалавек набліжаны да Пуціна, расійскія пазіцыі. Ну а чаму Расіі быць у гэтым незадаволены? Гэтыя перамовы, яны відавочна ідуць пад расійскім кантролем. Тое, што дамоўленасці, якія там ідуць, яны не супярэчаць інтарэсам Расійскай Федэрацыі. Нават калі мы возьмем гэтую гісторыю з Белавія, я думаю, што вось Белавія і іншыя рэчы, якія могуць падысці, асабліва будучыя адмены санкцыяў, калі гэта адбудзецца, гэта для Расіі можа быць досыць плённа. Гэта можа наадварот Расіі дапамагчы абыходзіць заходнія санкцыі, амерыканскія санкцыі, магчыма, еўрапейскія санкцыі. Так што Расія ў гэтым сэнсе, думаю, цалкам задавольна. А Лукашенко, як заўсёды, гуляе, і гуляе так, як яму падабаецца. У яго ёсць рэсурс, гэта палітзняволеныя, і ён гэты рэсурс прапаноўвае. І з дапамогай гэтага рэсурса у яго ёсць відавочнае спадзяванне атрымаць ад амерыканцаў як мага больш. А ў лепшым выпадку, дарэчы, не толькі ад амерыканцаў, але яшчэ і потым ад еўрапейцаў. Што мы бачым? Можа быць Лукашенко задаволены на дадзены момант? Да, можа задаволены быць, таму што амерыканцы, вось першыя такія сделкі, якія яны рабілі, яны былі для Лукашэнкі досыць вось такія хісткія. Гэта была інвестыцыя, каб палепшыць стасункі, каб была атмасфера даверу. Вось ён даваў, вызваляў палітзняволеных і нічога не атрымліваў. Ну, за выключэннем вось гэтых абдымаўкаў, добрых словаў і іншае. Абдымкі, добрыя словы, падарункі, гэта ўсё Лукашэнку падабаецца, канешне, асабліва ад Трампа. Але ён хоча нешта канкрэтнае атрымаць. І вось гэтым разам ён атрымаў. Амерыканцы зрабілі гэты крок у выпадку Белавія. Яны відавочна вярнуць, хутчэй за ўсё, не відавочна, хутчэй за ўсё вярнуць сваю амбасаду, свайго амбасадара ў Мінск. І гэта месседж для Лукашэнкі. Вось атрымліваецца, вось можна гуляць па такім правілам. І гэта заахвочвае яго для гульні ў доўгую. То бок аддаць усіх, каб атрымаць нешта, яму гэта мала. Ён хацеў бы, напэўна, і далей вось такімі маленькімі групкамі аддаваць і нешта кожны раз атрымліваць. Калі будзе такіх сделак шмат, ну, хутчэй за ўсё, атрымае больш, чым толькі за одну сделку. Ну, асабліва з улікам таго, што аддаць усіх, ну, гэта усіх тых, пра каго мы ведаем цяпер, але што яго фактычна бясконцы рэсурс. Грабуць і грабуць пастаянна, і пастаянна вось гэты абменны фонд, умоўна кажучы, людзей на санкцыі, ён папаўняецца, ён у яго бясконцы, у адрозненні ад санкцый. А тут у мяне, дарэчы, шчыра кажучы, пытанне наконт лічбаў і ўсяго астатняга. Што мы бачым з боку амерыканцаў? Вось пачыналі з лічбы 1300, потым Трамп веравочна палічыў, што гэта не самая прыгожая лічба, таму яго з'явілася 1400, 1500, можа праз нейкі час Трамп ввогуле пачне гаварыць пра 2000. І тут важна, што адзначыць. Для яго, на жаль, палітзняволеныя беларускія, я хацеў бы, я удакладню, каб быць больш так выразна ў гэтым выпадку было. Тое, што робіць амерыканскі бок, гэта выдатна, таму што выходзяць людзі. І відавочна, без амерыканцаў бы гэтага не было. Але это робіць не таму, што амерыканскі прэзідэнт і ягонае атачэнне, яму так падабаюцца беларускія палітзняволеныя, таму што ім гэта важна, таму што яны, можа, па-чалавечы спачуваюць тым людзям, якія ў Беларусі сядзяць за кратамі. У мяне такое адчуванне не складваецца, што там проста ідзе канкрэтны вось разлік. Трэба, каб была прыгожая лічба, якую мог прадэманстраваць прэзідэнт Трамп, і калі ён яе прадэманструе, усё ў парадку. Тут жа важны які момант. Не бачна, каб у амерыканцаў была там нейкая стратэгія на будучыню. Каб там гаворка ішла пра нейкую лібералізацыю Беларусі, спыненне рэпрэсіяў і іншае. То бок у мяне складваецца такое ўражанне, што яны жадаюць правесці вось такую гісторыю,
пэўнай вялікай колькасцю палізнявольных, каб гэта прадэманстраваць, а потым, ну а што потым, то потым. Каб рэжым нейкім чынам змяняўся, ну, гаворкі ўвогуле пра гэта няма. І ў гэтым сэнсе вельмі цікавы і вельмі карысны, вельмі важны кейс Мікалая Статкевіча. Статкевіч парушыў правілы гульні, якія паміж сабой апрацавалі амерыканская дэлегацыя і Лукашенко. Пратарбаванне Лукашэнкі было вядомае, што тыя ўсе людзі, якіх ён вызваляе, іх у Беларусі быць не павінна, яны павінны ўсе з тэрыторыі Беларусі з'ехаць. Ва ўсіх выпадках, акрамя Статкевіча, гэта атрымлівалася. І вось гэтым разам, і я думаю, што гэта і лукашэнкаўскі ў пэўным сэнсе эксперымент, яны хацелі пабачыць, ну а што адбудзецца ў сітуацыі са Статкевічам. Я думаю, што яны псіхалагічна, яны вывучалі, якіх людзей яны вызваляюць. У іх вельмі добрая і дасканалая інфармацыя. Вось калі бачыш спісы, каго і як яны вызваляюць, разумееш, яны працуюць і вельмі так акуратна падбіраюць тых людзей, якіх яны будуць вызваляць. Я думаю, што яны дакладна ведалі, што Статкевіч просто так не з'едзе. Чалавек, які з 94-го году змагаецца з гэтым рэжымам, чалавек, які адсядзеў за кратамі больш за 10 год, чалавек, які просто стаў сімвалам прынцыповай барацьбы з рэжымам Лукашэнкі, каб гэты чалавек па загаду Лукашэнкі з'ехаў за мяжу, той чалавек, які, калі не памыляюся, нават падкрэсліваў, што апазіцыйныя працы і ўвогуле беларускія палітыкі могуць быць толькі ў самой Беларусі, бок яны ведалі, што ён будзе супраціўляцца. Напэўна, яны чакалі, я маю на ўвазе Мінск, афіцыйны Мінск, яны чакалі, што вось гэтую справу дагаварыцца з Статкевічам, прымусіць яго, ну нейкім чынам ўсё ж таки зрабіць, каб ён з'ехаў з Беларусі, што гэта на сябе возьме амерыканскі бок, альбо літоўскі бок, альбо літоўскі бок і амерыканскі бок. Гэта не атрымалася. Статкевіч не з'ехаў. Статкевіч застаўся ў Беларусі, і наколькі можна зараз судзіць, ну вось былі сёння гэтыя паведамленні, хутчэй за ўсё знаходзіцца ў Беларусі ізноў за кратамі, альбо знаходзіцца за кратамі, альбо, ну, прынамсі, відавочна пад кантролем беларускіх уладаў. І што можна было чакаць у гэтай сітуацыі са Статкевічам? Што ўсё ж таки гэта будзе, ну, такі пэўны скандал, што амерыканскі бок у гэтую гісторыю неяк умяшаецца, што публічна там будзе нешта зроблена. Ну, нічога такога мы не бачым. Калі мы сыходзім з таго, што Лукашенко просто вярнуў Статкевіча за краты, а Злучаныя Штаты зрабілі выгляд, сёння ж тыя людзі, якія размаўлялі з Лукашэнкам, зрабілі выгляд, што нічога не адбылося, ну, вярнуў, то гэта паказвае насамрэч сапраўднае стаўленне да беларускіх палітзнявольных. Таму я думаю, што нават калі сітуацыя пасля таго, як гэтая прынцыповая вялікая здзелка, калі яна ўвогуле адбудзецца, паміж Злучанымі Штатамі і Лукашэнкам завяршыцца, сітуацыя ў Беларусі хутчэй за ўсё істотна не зменіцца, і будуць з'яўляцца іншыя палітзнявольныя. Толькі ў гэтай сітуацыі яна значна пагоршыцца. Калі за тых людзей, якія зараз за кратамі, прынамсі, пакуль амерыканцы зацікаўлены ў стасунках з Лукашэнкам, ёсць шанец, што яны выйдуць бліжэйшым часам, што будзе адбывацца з людзьмі, якія апынуцца за кратамі пасля здзелкі, ужо імі Злучаныя Штаты хутчэй за ўсё цікавіцца не будуць. А што тычыцца еўрапейцаў, еўрапейскага звяза, ну мы бачым усе апошнія гады пасля 20-го году. Сапраўдныя магчымасці паўплываць на вызваленне, дамагчыся вызвалення, яны ў еўрапейцаў вельмі абмежаваныя. Да, на жаль, таким чынам вы не падзяляеце меркаванне Апейкіна, які прагназуе, што бліжэйшым часам выйдзе вялікая група палітвязняў 200-300 чалавек, асуджаных па выніках за падзеі 20-го года, а до конца года выйдуць усе, а сам артыкул будзе дэкрыміналізаваны, а ўвогуле ў хуткім часе неўзабаве фактычна Мінск наведае Дональд Трамп.
Нет, тое, што Трамп можа наведаць Мінск, тое, што можа выйсці вялікая група 200-300 чалавек, тое, што могуць нават выйсці ўсе, хто лічыцца на дадзены момант палітзняволенымі, я гэта не выключаю. Верагоднасць, зразумела, існуе. Гэта залежыць ад шматлікіх фактараў, гэта залежыць ад таго, як будуць працягвацца перамовы, гэта залежыць ад таго, ці гатовыя амерыканцы сапраўды на такія працяглыя перамовы. Гэта не стыль Дональда Трампа. Вы ж паглядзіце на такую цікавую акалічнасць. Вось тая група людзей, якая зараз выйшла, гэта найвялікшая група з моманту пачатку вось гэтай кансультацыі паміж Мінскам і Вашынгтонам. У мінулыя разы пэўная рэакцыя з боку Трампа была. Прыватнасці, ён адрэагаваў на тое, што выйшаў Сергей Ціхановскі. У яго былі заявы і розныя яшчэ да гэтай сустрэчы Кола і Лукашэнкі на мінулым тыдні пра тое, што вось хутка выпусцяць і іншае. Вось глядзіце, падзея адбылася. Групу сапраўды людзей выпусцілі. Яна вялікая, яна куды большая, чым тыя, якія выходзілі раней. А што Трамп? А няма рэакцыі, таму што Трамп хутчэй за ўсё, як мне падаецца, у мяне склалася, у мяне няма інсайдаў, у мяне гэта маё ўражанне. Трамп чакаў хутчэй за ўсё, што ўсё ж такі выйдзе куды больш людзей і што ён зможа гэта прадэманстраваць як вялікі поспех. Так, я думаю, калі б выйшла 200, 300, 500 чалавек, хутчэй за ўсё Трамп бы адрэагаваў. На 50 чалавек ён не адрэагаваў. Так што пакуль зацікаўленасць амерыканскага боку існуе. Калі Трамп раптам, вось я просто тэарэтычна разглядзім, Трамп прыйдзе да высновы, што Нобелеўскую прэмію яму ўсё роўна не атрымаць. Ну вось не дадуць яму гэтую прэмію, што ты не рабі. І навошта яму тады хутчэй за ўсё гэтыя працяглыя перамовы з Лукашэнкам. Трамп не любіць, калі перамовы ідуць так доўга, і таму не паўтарае нават пра вайну ва ўкраіне. Вось я так хацеў хутка яе скончыць, але не атрымліваецца. Трамп гэта цярплівасць, гэта не тая характарыстыка, якая ёсць у асобы Дональда Трампа. Так што калі Лукашенко збіраецца вось такімі доўгімі працяглымі перамовамі, дарэчы, гэта менавіта тая стратэгія, якую прымяняе расійскі бок у перамовах з амерыканцамі. Калі ён збіраецца весці перамовы так, то гэта у пэўнай ступені рызыкоўна. Так, калі у Лукашэнкі атрымаецца, тады ён ад амерыканцаў можа атрымаць яшчэ больш, чым нават ён сябе ўяўляе і жадае, калі яны будуць зацікаўлены. Калі ж яны раптам страцяць цікавасць, то ён можа нават не дамагчыся адмены тых санкцыяў, якія для яго з'яўляюцца асабліва важнымі. Ну і давайте улічваць знешнепалітычны кантэкст, канешне, калі будзе абвастрэнне стасункаў паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі, менавіта Расіі з Злучанымі Штатамі, то мне цяжка уявіць, што перамовы Лукашэнкі з амерыканцамі будуць так плённа працягвацца. Ёсць шэраг фактараў. Таму у сённяшняй такой хісткай сітуацыі, калі ўжо казаць пра гэтую здзелку, чым хутчэй бы яна ішла і развівалася, тым большая была б верагоднасць, што сапраўды ўсе палітзняволеныя выйшлі на волю. Гэта што тычыцца палітзняволеных. Што тычыцца нейкай мадэрнізацыі, дэмакратызацыі, лібералізацыі гэтага рэжыму, я думаю, што яна тэарэтычна магчыма, але толькі после сыхода Лукашэнкі. Пры Лукашэнку ніякай лібералізацыі не будзе. Наш глядач Дэма Хасан вяртае нас да тэмы Статкевіча, і вот вы казалі пра тое, што Статкевіч пабурыў планы Лукашэнкі. Хасан піша, што Лукашенко сарваў дамову праз затрыманне Статкевіча. Ну, што там канкрэтна дакладна зараз адбываецца са Статкевічам, дзе ён, дакладна невядома, хоць ёсць інфармацыя пра тое, што ён нібыта знаходіцца ў глыбоцкай турме, ну там ці глыбоцкай, карацей кажучы, за кратамі у любым выпадку. Але ці можна гэтую сітуацыю менавіта так трактаваць, што Лукашенко сарваў дамову з амерыканцамі праз затрыманне Статкевіча?
Тут мне цяжка казаць, і мы ж не ведаем акалічнасці гэтай дамовы. Калі мы паглядзім на публічна, на ўсё, што было публічна да апошняга моманту, мы бачым, што Лукашенко падкрэсліваў, неаднаразнова падкрэсліваў, што ніхто з тых людзей, якіх ён вызваляе, у Беларусі не застанецца, і што тычыцца вось усіх тых вызваленняў, якія былі, усе з'язджалі. Так што у гэтай канкрэтнай сітуацыі я схільны да таго, што сапраўды была дамова паміж Лукашэнкам і амерыканцамі, што ўсе з'едуць. Но вось быў гэты кейс Статкевіча. Я думаю, што ў адрозненні ад амерыканцаў Лукашенко быў да гэтага кейса са Статкевічам падрыхтаваны. Калі мы паглядзім вось на тое, як беларускі КДБ, хутчэй за ўсё за гэта адказвае Іван Церцель, нездарма ён прысутнічае на ўсіх перамовах з амерыканцамі, гэта ён рыхтуе спісы, гэта ён распісвае сцэнарыі, і гэтыя сцэнарыі, напэўна, Лукашенко ўжо зацвярджае. У кожнай з вялікіх групаў, якія яны выпускалі, быў заўсёды момант, вось такі момант, я б назваў яго, ну, я кажу нейтральна ў гэтым сэнсе, правакацыйны. Што вось яны гэта відавочна рабілі ў выпадку Сергея Ціханаўскага. І потым самі падкрэслівалі, што вось мы ім закінем Ціханаўскага, ён там пачне ўсіх баламуціць, разваліць дэмакратычны рух і ўсё, будзе выдатна. Так што нам карысці ад Ціханаўскага нават за мяжой будзе больш, я маю на ўвазе лукашэнкаўцаў, чым Ціханаўскага за кратамі. Вось яны лічылі, што вось яны вызваляючы Ціханаўскага, яны робяць вось такую правакацыю сваім праціўнікам. Ну, я не думаю, што яны лічаць, што ў іх атрымалася з Ціханаўскім. Я думаю, што не атрымалася. Но гэта іншае пытанне, не пра Ціханаўскага сёння размова. Што тычыцца Статкевіча, яны відавочна ведалі, што Статкевіч будзе супраціўляцца. І яны разглядалі гэтую сітуацыю, ну, я думаю, як для сябе, як сітуацыю выйграшную. Выйграшную там на 100%. Вось ён будзе там супраціўляцца, калі што, а амерыканцы нейкім чынам прымусяць яго, альбо дамовяцца, і будуць угаворваць і казаць, ну, надо з'ехаць, потому што, калі ты не з'едзеш, астатнія сделкі так не атрымаюцца. І тады можна будзе сказаць, ну, вось глядзіце, нават гэты Статкевіч, ну, які ўжо прынцыповы, такіх больш прынцыповых у іх у гэтых змагароў і няма, і той з'ехаў, і той пабяжаў. А калі ўсё ж такі не атрымаецца, ну, можна сказаць, ну, можа, яны так і кажуць амерыканцам. Ну, вось глядзіце, мы ж яго выпусцілі, ён мог з'ехаць, ну, ён не з'язджае, а што мы з ім будзем рабіць? У нас з вами якая была дамова? Мы вяртаем яго у турму. Ведаеце, калі па шчырасці, мне вельмі цяжка ўявіць сябе, што ўчынак Мікалая Статкевіча мы можам сапраўды растлумачыць такім людзям, як, не ведаю, Джон Коул альбо Дональд Трамп. Яны просто гэта не разумеюць. Ну вось, мы ж сделку зрабілі. Усё, цябе вызвалілі. Ну чаго ты, што, за краты вернешся? Гэтыя людзі не разумеюць такіх катэгорыяў, як гонар. Што ніхто не можа пазбавіць мяне радзімы. Я сам буду вырашаць, застаюся я на радзіме, альбо я з'язджаю. Ці буду я свабодным чалавекам у Літве, ці буду я у Беларусі за кратамі. Яны просто ў такіх катэгорыях, як ваенны чалавек, а Статкевіч, вядома, гэта афіцэр з адпаведным пачуццем гонара, яны ў такіх катэгорыях увогуле, яны такія катэгорыі не разумеюць. Першапачаткова у мяне складвалася такое ўражанне, што ўсё ж такі лукашэнкаўцы не кінуць Статкевіча за краты, ну паспрабуюць яго нейкім чынам там закінуць у Літву ці нешта такое, як яны рабілі. Ну, хутчэй за ўсё, яны амерыканцам, калі амерыканцы ўвогуле пыталіся пра лёс Статкевіча, сказалі, ну ўсё, ён не выканаў умовы здзелкі, накіраваўся туды, куды ён накіраваўся, і у мяне няма пакуль такога адчування, што амерыканскі бок гэтым адказам, калі ён сапраўды быў незадаволены. Давайте трошку да іншых тэмаў. Глядзіце, спадар Александр, 12 у ноч з 11 на 12 Польшча цалкам перакрыла мяжу з Беларусю. Сёння у нас 15 число. С моманту закрыцця, поўнага закрыцця мяжы прайшло ўжо некалькі дзён.
Ну усе ўжо ведаюць пра гэта ўжо, выбачайце, усе. І вось сёння Лукашенко прымае з дакладам старшыню дзяржаўнага мытнага камітэта Владимира Орлоўскага і пытаецца ў яго, цытую: «Ну что там случилось у вас на границе? Говорят, не хотите вы автомобильный транспорт пропускать? Не знаю, туда или обратно, очереди образовались. Что там, поляки чудят?» Профессиональная оценка, не политическая, а профессиональная. Что там с ними происходит? Вот ты читаешь, слухаешь гэта и думаешь, узгадываешь это ролики гумористичные старые, коли там это такой: «А кто все это наделал? А что случилось?» Типа там, ты что, дурачка нека корчишь с себе, ці что? Перед ким? Для кого? А с другого боку ты думаешь, что ну не дурачок же ж. І ведае дакладна, што там адбываецца на мяжы. То есть і такое стаўленне да гэтай сітуацыі, яно сведчыць пра што? Пра тое, што яму абыякава абсалютна, ці ён там стаўкі падымае, ці як вы расцэньваеце гэта? Ён хутчэй імкнецца, так бы мовіць, беларусам, для якіх гэта безумоўна вельмі важнае пытанне. Я думаю, што шмат хто з людзей, нават асабліва не палітызаваных, якія не цікавяцца палітыкай, яны абмяркоўваюць тое, што адбываецца. Дарэчы, адбываецца менавіта тое, пра што мы ўжо размаўляем так ці інакш з 20-го і дакладна з 22-го году, што жалезная заслона ў пэўны момант яна сапраўды можа апусціцца. Вось мы праз нейкі час даведаемся, што вось гэта насамрэч мы зараз перажываем. Гэта рэпетыцыя магчымай жалезнай заслоны, альбо гэта сапраўды ўжо тая самая жалезная заслона. І пра жалезную заслону вельмі шмат можна размаўляць. А калі ты сапраўды ўсё ж такі яна апусцілася, хай, ну ніхто не ведае, на пэўны час, на працяглы час, але апусцілася, яна па факту існуе. Застацца за жалезнай заслонай гэта вельмі непрыемнае пачуццё. Я думаю, што тыя людзі, якія пасля 20-22 году, жывучы ў Беларусі, адганялі ад сябе усякія гэтыя думкі і казалі: ну палітыка гэта нас не цікавіць, мы ж нейкім чынам жывем, так, ёсць перашкоды там, і калі ж мяжу перасякаеш, але ўсё ж такі магчымасці ёсць, можна нейкім чынам знайсці гэтую магчымасць. Вось зараз сітуацыя сапраўды вельмі абмежаваная. І Лукашенко разумее, што гэта людзей непакоіць. Адказу ж у яго няма. Ён што можа адказаць беларусам, калі адчыніцца мяжа? Не можа. Ён баіцца, што палякі, думаю, вельмі баіцца таго, што пэўны момант польскія ўлады вылучаць яшчэ і канкрэтныя палітычныя патрабаванні, скажуць, што вось мы можам адчыніць мяжу пасля вучэнняў, але ну вось я беру як прыклад, калі вызваліць Анджэя Пачобута. Той же Дональд Туск падкрэсліваў уже днямі, што пытанне Пачобута яна па-ранейшаму застаецца для Польшчы прыярытэтным пытаннем. Ну і што тады Лукашенку рабіць, калі вось яму дадуць гэты канкрэтны ультыматум паставіць? Ну ён, канешне, на ультыматум вельмі дрэнна рэагуе, але сказаць беларусам, што не, я нікога там адпускаць не буду, і хай гэтая мяжа застанецца зачыненай, і будуць адпаведныя эканамічныя страты, адпаведныя праблемы з Кітаем, не вельмі добрая сітуацыя. І таму ён імкнецца перавесці гэта вось у такую карыкатурна-бравурную плоскасць. Па прынцыпу, ну нічога там страшнага не адбылося. Ну мы ўвогуле не разумеем, што гэтыя палякі там робяць. Ён жа ўжо гэта рабіў падчас сустрэчы з Коулам, калі ён там казаў, ну што яны там паднялі, ну што там кольвік гэтых дронаў праляцела, ну упалі. Ну ён так не казаў, калі я не памыляюсь. Гэта ўжо ідзе парафраз такі ад мяне. Што, ну я просто перадаю сэнс таго, што ён мае на увазе. Ну нічога страшнага, ну бывае, у нас там напэўна гэтыя дроны, яны заўсёды лётаюць, ну туды чым праблема? Няма праблема, а яны тут паднялі, вось тут я ўжо выкарыстаю тэрміналогію Лукашэнкі, гвалт. Ну вось тое ж самае можна сказаць зараз. Ну не разумее, чаго яны там жадаюць, што там адбываецца. Ну можа яны там узбясіліся, ці нешта такое. Вось так гэта карыкатурна зрабіць, і з тым самым як бы ён гэтую тэму зняў, але перавёў у такіх вось іншы накірунак. Так што я думаю, што гэта была яго такая дамашняя зарыхтоўка, і ён яе выкарыстаў.
Але калі глядзець все ж таки на ўсю гэтую сітуацыю з пункту гледжання еўрапейскага, наколькі для Нямецчыны вось гэта перакрыццё гэтага транзітнага гандлю і гандлю магчымасці з Кітаем, гэта важны і балючы можа дзесьці аспект. Ён важны, ён непрыемны, але з другого боку ты можаш, канешне, там на Польшу нейкім чынам ціснуць і казаць, ну давайте, ну ўжо ўсё, мы зразумеем, чаму вы гэта зрабілі, але давайте, зрабілі один раз і хопіць. Урэшце рэшт, калі Польша палічыць патрэбным гэта працягваць, яна гэта будзе працягваць. У гэтым сэнсе польскі ўрад і польскія ўрады, вось нават ёсць традыцыя на працягу ўжо вельмі працяглага часу, незалежнасці ад таго, хто ў Польшы знаходзіцца, дарэчы, ва ўладзе, ці партыя справядлівасць альбо грамадзянская платформа, усё роўна у партыя ёсць у Польшы, калі займаецца прынцыповая пазіцыя, пры гэтай пазіцыі застанецца і тут астатнім еўрапейскім краінам, хаця гэта, канешне, перашкаджае інтарэсам еўрапейскіх краін, но застаецца сказаць, ну што мы тут можам зрабіць, тым больш, што гэта пытанне нацыянальнай бяспекі, і мы павінны ўлічваць вельмі важны фактор, што колькасць тых людзей у Еўропе, у прыватнасці ва ўсходняй Еўропе, у цэнтральнай Еўропе, у Германіі, нават у пэўнай ступені нават у паўднёва-еўрапейскіх краінах, колькасць людзей, якія пасля гэтай дронавай гісторыі у Польшчы зразумелі, што небяспека для Еўропы сапраўды вельмі сур'ёзная, яна павялічвалася. Ужо ёсць першыя сацыялагічныя пытанні, яны паказваюць сапраўды, што людзі, усё больш і больш людзей успрымаюць сітуацыю сапраўды як небяспечную. Ну і вось давайте звернемся да тэмы бяспекі і пачнем вот менавіта з гэтай дронавай сітуацыі, дакладней рэакцыі і дзеянняў у адказ на гэтыя дронавыя залёты, атакі, як з боку дзяржаў на месцах, так і з боку НАТО, якое там заявіла, што ну так не было там такой атакі, вот, ну ў стылі Лукашэнкі амаль што там, ну полеталі і полеталі сабе. Як это ўспрымаецца ў грамадстве еўрапейскім? Такое вот, ну как бы лятуюць дроны десятками уже, а тут чыноўнікі разводзяць руками типа і па ў стылі Лукашэнкі, а што такого? Я б тут вылучыў тры аспекты. Першы, калі браць грамадства ўвогуле, калі мы паглядзім на ваенных, напрыклад, альбо на экспертную супольнасць, там усім все зразумела. Там нічога тлумачыць не трэба, і у прынцыпе я нават скажу больш. Тое, што мы зараз назіралі гэтымі днямі, і ну вучэнні яны, вядома, яшчэ не скончыліся, яшчэ шмат чаго можа адбыцца, і так што тут пакуль рана казаць. Але вось гэтая гісторыя з дронамі, гэтая гісторыя ў польскім выпадку, у румынскім выпадку, гэта тое, чаго чакалі у кантэксце гэтых вучэнняў. Так што тое, што адбылося, яно сюрпрызам не стала. Сюрпрыз, канешне, хутчэй быў у тым, што ўсё ж такі НАТО відавочна да гэтай атакі падрыхтавана не было, і гэтая атака, тое, што там было збіта толькі 4 дроны, і прычым вельмі шмат гэта каштавала, тыя 4 дроны, якія збілі, гэта ўсё прадэманстравала пэўную слабасць і непадрыхтаванасць. І тое, і вельмі слушнае пытанне, дарэчы, задавалася і ў прэсе, вельмі непрыемнае, далейшы для палітыкаў, таксама для ваенных. А што было б, напрыклад, калі б у гэта было не 23 дроны, а там, я не ведаю, 500, 600, тое, што яны робяць звычайна ў адносінах да Украіны. Як бы гэта выглядала? Наколькі Еўропа сапраўды падрыхтаваная да гэтай сучаснай вайны? Гэтае пытанне было ўзнята, і гэта слушнае пытанне. Што тычыцца палітыкаў, палітыкі павінны, яны вымушаны гаварыць дзейнічаць вельмі асцярожна. Вельмі асцярожна, таму і заявы былі досыць стрыманыя, каб не павялічваць градус эскалацыі. Што вось відавочна мы не жадаем ніякай вайны, нам яшчэ трэба разбірацца з тым, што было. Вось таму заявы былі досыць асцярожныя. І ўсе такія, вось калі гэта была Расія, і гэта было наўмысна,
то так. Але пэўныя ваенныя крокі яны ж таксама былі тыя вучэнні, якія зараз адбываюцца, на якіх сімулявалася дапамога Літве ў выпадку нападу. Так што пэўныя крокі былі зроблены, і тое, што там гатоўнасць дапамагаць усходнееўрапейскім, цэнтральнаеўрапейскім краінам зброяй, вайскоўцамі, так што адпаведныя патрэбныя заявы яны былі зроблены. Гэта што тычыцца палітыкаў. З аднаго боку яны імкнуліся бы так бы панізіць градус, з другога боку, каб не пужаць насельніцтва. З другога боку, адпаведныя ўсё ж такі крокі былі прадпрыняты. І трэці момант, ён тычыцца насельніцтва. Калі паглядзець на эфект, тое, што пагроза вайны вялікая, гэта шмат каму ў Еўропе, гэта тая думка, якую імкнуліся адганяць. Што вось неяк, нават тыя людзі, якія больш-менш сочаць за навінамі, яны павінны гэта былі зразумець. Але гэта менавіта тая сітуацыя, якой ты не хочаш займацца. Ты разумееш, калі ты пачынаеш паглыбляцца ў гэтую тэматыку, чытаеш, сочыш за навінамі, разважаннямі экспертаў, ты разумееш, пагроза вялікая, але ты не хочаш у гэта верыць. Людзі жадаюць жыць нармальным жыццём, не думаць пра тое, што могуць быць там нейкія бамбардзіроўкі і іншае. То бок яны гэтыя думкі, непрыемныя думкі, адганяюць. Дарэчы, ва Ўкраіне да 24-2 было у пэўнай ступені тое ж самае. Людзі спрабавалі жыць сваім жыццём і не думаць пра тое, што вось набліжаецца такая навала, можа пачацца вялікая вайна. Зараз праз гэтую гісторыю з дронамі тэма небяспекі, яна прыйшла ў грамадства, яна ў грамадстве знаходзіцца. Іншае пытанне – гэта рэакцыі. Для Расіі тое, што гэтая тэма прыйшла, гэта само па сабе не так ужо і дрэнна. Таму што калі разам з гэтай тэмай прыйдзе страх, негатоўнасць змагацца і супрацьстаяць, а хутчэй вось такое пачуцце, што надо нейкім чынам там з імі, з Расіі дамовіцца, можа нават на іх умовах дамовіцца, але галоўнае, каб не было вайны, каб не было гэтых страшэнных рэчаў, калі вось такія пачуцці і настроі ў грамадстве будуць распаўсюджвацца, а яны прысутнічаюць, яны насамрэч прысутнічаюць, тады можна будзе сказаць, што Расійская Федэрацыя сваіх мэтаў дасягнула. То бок яны паглядзелі, прадэманстравалі і сябе, і самім еўрапейцам іхнюю слабасць. Прапагандысцкага пункта гледжання гэта таксама добрая акцыя для Расіі. І думаю, што тое, як адрэагавала урэшце рэшт НАТО, гэта хутчэй было ўспрынята крамлёўскім кіраўніцтвам як свайго кшталту запрашэння. Што вось яны там слабыя, яны не гатовыя, яны вельмі такія баязлівыя, вось мы яшчэ на них трошачки націснем, вось мы яшчэ паэскаліруем трошки, узмацнім там ціск на іх і выканаюць яны нашыя умовы. Я баюся, што гэта менавіта тая выснова, якую зробяць у Крамлі пасля гэтых вучэнняў і пасля гісторыі з дронамі. Але вот калі да вучэнняў звярнуцца, калі я не памыляюся, там дзень ці два таму у Білд чарговая быў артыкул, матэрыял вайсковага аналітыка пра тое, што якія пагрозы нясе гэтае вучэнне, што яны там праігрываюць умовы там і магчымасці там і ядзернага удара там, і гэтак далей. Карацей кажучы, у чарговы раз как бы палохалі усіх вот такімі матэрыяламі, там Сувалкскі карыдор зноўку згадываўся і ўсё астатняе, пра што мы ўжо з вами не адзін раз гаварылі. У той жа час вучэнні вось ідуць да заканчэння. Нават Літва кажа, што ніякіх правакацый і нейкіх такіх вот падазроных дзеянняў падчас гэтых вучэнняў ці па выніку гэтых вучэнняў няма. Увогуле нават ніводнай спробы нелегальнага перасячэння мяжы літоўскай не было. І
скончацца гэтыя вучэнні на такім, і што гэта пакажуць, і там на захадзе уздыхнуць і скажуць, ну так няма там ніякай пагрозы, паглядзіў, що яны нас там ізноў запалохвалі, а там оказывается ўсё нормально і добрыя гэтыя рускія. Вунек нават Дональд Туск сказаў, што растуць настроі тут у польскім грамадстве, што трэба сябраваць вот з гэтымі рускімі, що мы тут будзем накаляць адносіны і гэтак далей. І вот да чаго гэта можа прывесці? Ну тут трэба што ж азначыць, усё ж такі галоўная, магчыма, галоўная правакацыя, яшчэ зноў жа вучэнні не скончыліся, яшчэ шмат што чаго можа адбыцца і падчас іх, і пасля іх. Галоўная правакацыя это ўжо была, на дадзены момант галоўная правакацыя гэта дроны. І пасля таго, як гэта адбылося, сказаць, ну што там ніякай пагрозы няма, што там усё нормально, ўсё ціха, яны там усе добрыя, выдатныя і будзем сябраваць, не заўважаючы на тое, што адбываецца ва ўкраіне, гэта ўжо сказаць насамрэч будзе цяжка. Але тое, што гэтыя наратывы, вось яны будуць з расійскага боку закідвацца, конечно, яны будуць закідвацца. І прыкладна так яно выглядае, што вось глядзіце, яны показалі, што яны вельмі сур'ёзна настроены. Вось яны нават, гэта было з дронамі, яны запусцілі там больш за 20, а можа магло быць і 200, і 250. І яны не пабаяліся гэта зрабіць. Яны ўвогуле там адпрацоўваюць розныя вельмі непрыемныя для нас рэчы. Яны ж гэта пакуль не зрабілі. Так можа трэба гэта ўспрыняць менавіта як тое, што паспрабаваць з імі дамовіцца. Давайте сядзем з імі за стол перамоваў і пачуем, што яны там ад нас чакаюць. Вось, і нейкім чынам дамовімся. То есть такія настроі ў еўрапейскіх грамадствах яны ёсць. Вось той жа Віктор Орбан, ён жа кажа гэта, і Роберт Фіца, яны ж кажуць пра гэта адкрыта. То бок настрой на тое, што нейкім чынам трэба дамовіцца з Расіяй, можа нават выканаць яе ўмовы, а то будзе зусім дрэнна, бо яны гатовыя пайсці далей, чым мы, гэты настрой ёсць. І расійскі бок ён іх будзе падаграваць. Гэта менавіта тое, што Кая Калас мала мела на ўвазе у кантэксце Мюн 38-го года, што ёсць адчуванне, што гэта ў пэўным сэнсе 38-й год. Для мяне гэтае параўнанне было ў пэўным сэнсе прыемным, таму што я належу да тых, хто гэтую тэзу пра 38-й год праводзяць ужо на працягу 3-4 гадоў гэтыя параўнанні. Што маецца на ўвазе? 38-й год ён заключаецца ў тым, што Расія высоўвае у той час, конечно, гэта былі нацысты высоўвалі патрабаванні, іх патрабаванні адносна Чэхаславакіі урэшце рэшт былі выкананы. Тое ж самае гэта Расія сёння высоўвае патрабаванні вядомыя, і ёсць у Еўропе таксама і палітыкі, і грамадскія дзеячы, да і ў грамадстве хапае такіх людзей, якія так сапраўды лічаць, што вось можна з імі дамовіцца. Вось тое, што яны зараз жадаюць, ну так, непрыемныя ў іх патрабаванні, але ўрэшце рэшт чалавечае жыццё і бяспека і адсутнасць вайны і канфліктаў лепшая за тое, калі адрынеш іх патрабаванні. Так што я мяркую, што у гэтым сэнсе яны будуць працаваць далей, і гэтая гісторыя з дронамі для Расіі гэта яшчэ такі дадатковы аргумент, які можна прывесці і сказаць: вось вы паглядзелі, калі вы з намі не дамовіцеся, як кажа Лукашенко, пакуль яшчэ магчыма дамовіцца, вось не дамовіцеся, усё ж так і казаў адкрыта ў інтэрв'ю Саймону Шустеру, калі не дамовімся зараз, ну тады выбачайце, пачнем ваяваць па-сапраўднаму. Ну вось і гэтая гісторыя з дронамі, гэта ідзе менавіта ў накірунку гэтай рыторыкі. Ну і на завяршэнне, калі паглядзець на тое, што сказаў сёння Трамп, з аднаго боку ён нарэшце назваў Пуціна агрэсарам, і у чарговы раз, праўда, ўжо сказаў, што Пуцін яго расчараваў, ну тут узгадаў, што ён спадзяваўся, што скончыць вайну хутка, спадзяванні не спраўдзіліся з аднаго боку, з другого боку кажа Еўропе: ну вот я магу жорстка тут увесці санкцыі, там дзейнічаць адносна Расіі, але вы што? Давайте хопіць там энерганосьбіты купляць, а то я тут буду жорстка, а вы будете наварывацца тут працягваць на гандлі з Расіяй. Ну і з гэтай нагоды ўсё ж таки рэакцыя Еўропы.
ці варта чакаць і ну как бы чаму по Трампу не звяртацца да ўсёй Европы, а па сваім вот ну сябрам не скажешь, ну але не патэлефанаваць Орбану з Фіца і паставіць такую умову. Насамрэч аргумент Трампа ён разумны. Еўрапейцы сапраўды патрабуюць ад яго ўсё новых і новых і як мага больш жорсткіх санкцый супраць Расіі. І калі Трамп сапраўды выходзіць і кажа, вы патрабуеце санкцыі, але што вы самі робіце? Вы купляеце ў Расіі энерганосьбіты. Такія краіны як Венгрыя і Словакія робяць гэта адкрыта. Іншыя краіны робяць гэта, так бы мовіць, фактычна тое ж самае, але вось праз індыйскі фільтр, то бок не напрамую Расіі, а купляюць у Індыю тыя ж самыя расійскія энерганосьбіты і тым самым падтрымліваюць, моцна, дарэчы, падтрымліваюць індыйскую эканоміку. То бок у гэтым сэнсе логіка ў ягоным патрабаванні ёсць. Але калі мы разгледзім гэтае становішча насамрэч, дарэчы, ён казаў не толькі пра еўрапейцаў, ён казаў пра НАТО, што ўсе краіны НАТО павінны гэта зрабіць, павінны адмовіцца санкцыі ўвесці супраць Расіі і адмовіцца ад расійскіх энерганосьбітаў. Тут трэба не забывацца пра тое, што сярод членаў НАТО таксама і Турцыя, якая ўвогуле ніякія санкцыі супраць Расіі не ўводзіла і толькі наадварот выйгрывае ад тых санкцый, якія супраць Расіі уводзіліся. Ну калі будзем улічваць, што Трамп памыліўся і меў на ўвазе ўсё ж таки не НАТО, а еўразвяз, дык ён дакладна ведае, што Еўропа не можа зараз на 100% без праблемаў, без выразных праблемаў для ўласнай эканомікі адмовіцца цалкам ад расійскіх энерганосьбітаў. І калі ўсё ж таки гэтыя рэчы праз Індыю нейкім чынам ўсё ж таки можна скараціць, гэта не галоўная праблема, тое, што ідзе праз Індыю. Ёсць две краіны, якія робяць гэта адкрыта, нічога не саромячыся і адкрыта кажучы, што яны збіраюцца доўгатэрмінова супрацоўнічаць з Расіяй. Гэта Словакія і Венгрыя. І калі Макрон яму кажа, Трамп слушна кажа, дарэчы, досыць дрэнна гэта гучыць для Еўропы, але слушна, калі адна з вядучых краінаў Еўропы, Францыя, кажа Трампу, што вось там жа ёсць твае сябры, Венгрыя і Словакія, ты паразмаўляй з імі, ты націсні на іх. Гэта такі відавочны паказ іх слабасці еўрапейцаў, бо і Словакія і Венгрыя гэта члены Еўрасаюза. Ты не ў стане Макрону в гэтым выпадку сам націснуць на Орбана і на Фіца, каб яны змянілі сваю палітыку, табе і нават і для гэтага патрэбны Трамп, прабач, вельмі цяжка з такімі магчымасцямі прэтэндаваць на статус моцнай дзяржавы. Але не пра гэта насамрэч гаворка. Праблема ў тым, я бачу яе выразную, што Трамп не збіраецца нейкім чынам падштурхоўваць еўрапейцаў да гэтых крокаў. Ён кажа, вы вядзеце, і я ўвяду, введзем разам. А калі вы не будзеце ўводзіць, значыць нічога не будзе. Значыць нічога ў выніку не будзе. То бок там няма нейкага выйсця з гэтай сітуацыі. Ён фактычна перакінуў мяч на бок еўрапейцаў. Што з гэтага ўрэшце рэшт будзе? Паглядзім. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць наш сённяшні стрым. Тым не менш, я яшчэ раз нагадываю ўсім пра неабходнасць подпіскі на тэлеграм-канал спадара Александра Фридмана. Ну і безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарадыё і наш YouTube канал Навокал. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак і расшырвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну а я яшчэ раз нагадываю, што ў нас у эфіры быў гісторык, палітычны аглядальнік Александр Фридман. Да сустрэчы праз тыдзень. Жыве Беларусь. Жыве.